Вітаю, шановныя сябры! Сёння ў нас 6-я гутарка, якая будзе прысвечаная залатому веку Беларусі. Рэфармацыя і залаты век Беларусі. Гэта 16 стагоддзе. Гэта час цудоўных здзяйсненняў, гэта час, у якім жылі цудоўныя людзі. Гэта час, калі сфармавалася наша адметнасць, наша культура, наша мова. І гэта час, калі Беларусь стала знакамітай на ўсю Еўропу. Вось пра гэты перыяд мы сёння з вамі пагаворым. Мы спыніліся на вельмі драматычных падзеях пачатку 16 стагоддзя. Гэта 1514 год. Вялізнае маскоўскае войска, забраўшы Смаленск, рухалася на Менск, Вільню, і фактычна Вялікае княства Літоўскае апынулася пад пагрозай. Больш за тое, Масква, заключыўшы саюз з нямецкім імператарам Фердынандам, хацела так ці інакш захапіць Польшчу і Вялікае княства Літоўскае. І ў гэты перыяд вельмі важнай і вельмі адметнай такой ключавой падзеяй пачатку 16 стагоддзя была перамога нашага войска пад Воршай. 8 верасня 1514 году войска Вялікага княства Літоўскага пад камандаваннем Канстанціна Астрожскага разбіла ўтрая большыя маскоўскія сілы. Гэта перамога дазволіла мець не толькі перадышку ў вайне, але дазволіла таксама захаваць незалежнасць, дазволіла разбіць, разламаць саюз Масквы і Святой Рымскай імперіі нямецкай нацыі і дазволіла далей рухацца як незалежнай дзяржаве, як незалежнаму грамадству. Гэта перамога паказала, што дэмакратыя здольная абараніць сама сябе. І гэта перамога паказала тое, што грамадства Вялікае княства Літоўскага, нягледзячы на канфесійны падзел, яно здольнае аб'яднацца для абароны сваёй незалежнасці. Нагадаю, што гетман Канстанцін Астрожскі быў праваслаўным, у войску было шмат каталікоў і шмат праваслаўных. Фактычна гэта былі людзі адной нацыі, аднаго народу, але розных канфесіяў. Разам з тым, вось гэты канфесійны падзел, ён накладваў свой адбітак на ўсё, што адбывалася тады ў Вялікім княстве Літоўскім. І, безумоўна, гэта пытанне, яно павінна было быць вырашана так ці інакш. Вырашана ў плане мірнага суіснавання. Што ж адбывалася ў пачатку 16 стагоддзя? Гэта быў час крызісу заходняй цывілізацыі. Стала зразумела, што хрысціянскаму свету так жыць немагчыма. Немагчыма так далей рухацца на старых сярэднявечных нормах, на старым сярэднявечным праве, на старым сярэднявечным багажы. Патрэбна было вялікае абнаўленне. І гэта разумелі тыя, хто апынуўся пад ударамі Асманскай імперіі, тыя народы паўднёвай і цэнтральнай Еўропы. Гэта разумелі людзі на захадзе Еўропы, якія ставілі пытанне пра збаўленне. Гэта разумела навуковая эліта, гэта разумелі месцічы і шляхта. І такім чынам, в 16 стагоддзі саспелі ўмовы для глобальнага, вялікага абнаўлення, ці, сучаснай мовай кажучы, рэфармацыі. Пачалося ўсё задоўга да 16 стагоддзя. Як мы з вамі ўжо казалі, гэта Англія, Джон Вікліф, гэта Чэхія, Ян Гус, а ў 16 стагоддзі нямецкі манах і адначасова прафесар Віттенбергскага універсітэту Мартін Лютэр. 31 кастрычніка 1517 году ён прыбівае свае 95 тэзаў супраць індульгенцыяў да брамы Віттенбергскага сабору. І гэтыя тэзы ускалыхнулі Віттенберг. Ягоныя вучні, студэнты універсітэту хутка іх растыражавалі, дзякуючы таму, што быў вынайдзены друк, гэтыя тэзы апынуліся ў шматлікіх гарадах Нямецчыны і ўзняўся вялікі рух, які быў скіраваны супраць таго, што царква і грамадства адышлі ад Бібліі. Мартін Лютэр з самага пачатку ён не ставіў пытання стварэння нейкай новай канфесіі. Ён не ставіў нават пытання аб тым, што будуць вялікія перамены ў жыцці грамадства. Ён ставіў пытанне толькі адно – вяртанне да Бібліі, да біблійных асноваў і да правілаў жыцця першаапостальскай новазапаветнай царквы. Сучаснай мовай кажучы, да евангельскай царквы. Таму тая царква, якая ўтварылася ў выніку ягонай пропаведзі, пачала называцца евангельская царква. Адначасова
пачалося ў розных народаў Еўропы. Гэты рух пачаўся і ў Беларусі, ў тагачасным Вялікім княстве літоўскім. Пачатак гэтаму паклаў Францішак Скарына. Трошкі раней, чым Марцін Лютэр, у жніўні, 6 жніўня 1517 году, у чэшскай Празе, якая знаходзіцца недалёка ад Вінбергу, ён надрукаваў Біблію на беларускай мове. У 1517-1519 годах выйшлі 23 кнігі Старога Запавету у перакладзе на беларускую мову. Гэтае ягонае выданне было вельмі важным на той момант. Біблія яна стала асновай развіцця беларускай нацыі, стала асновай для беларускай літаратурнай мовы, вось тая мова скарынавай Бібліі, і адначасова яна паказала прынцыпы, паводле якіх павінна развівацца ўсё грамадства. Скарына ён разумеў рэфармацыю не ў канфесійным значэнні гэтага слова. Ён таксама, як і Марцін Лютэр, ён не ставіў пытання пра стварэнне новай канфесіі. Ён не ставіў пытання пра увогуле жыццё царквы як такое. Ён ставіў пытання пра жыццё хрысціяніна. І вось гэты хрысціянін, які безумоўна павінен выконваць тыя асновы біблійных запаведзяў, якія выкладзены, ён павінен іх ведаць сам асабіста. І царква, якая складаецца з такіх хрысціянаў, яна будзе значна мацнейшай, яна будзе значна больш уплывовай і яна будзе значна больш дзейснай, чым тая царква, дзе большасць людзей ніколі не чыталі Біблію, дзе Біблію ведаюць толькі святары, а сам пераклад Бібліі, ён фактычна недасяжны, таму што ён альбо на лацінскай мове, альбо на царкоўна-славянскай. Вось пра такіх хрысціянаў, пра такую царкву марыў Францішак Скарына, перакладаючы Біблію на беларускую мову. Разам з Марцінам Лютэрам фактычна ў адной геаграфічнай прасторы яны пачалі сваю дзейнасць. І ў Нямецчыне, і ў Беларусі, у Вялікім княстве літоўскім, як у Чэхіі, так і ў Англіі, так і ў скандынаўскіх краінах, пазней у Галандыі, у Швайцарыі пачаўся вялікі рух, які закрануў фактычна ўсё грамадства. І калі мы кажам пра рэфармацыю, то гэта шырокі рух грамадскі, які закрануў найвышэйшую арыстакратыю і закрануў таксама месцічаў, закрануў нават сялянаў. Ён фактычна стварыў новыя умовы для стварэння новай супольнасці. Калі мы кажам пра сучасныя еўрапейскія нацыі, то яны менавіта адтуль, з эпохі рэфармацыі. Што канкрэтна адбывалася тады ў Вялікім княстве літоўскім? У Вялікім княстве літоўскім, пасля таго, як пачалі прывозіць Бібліі Францыска Скарыны, пачаўся таксама рух рэфармацыі. Рух за абнаўленне царквы, абнаўленне грамадства, абнаўленне адносінаў унутры грамадства. І самым вялікім дасягненнем рэфармацыі можна лічыць правасуддзе. Вялікае княства літоўскае пачало рухацца да абнаўлення свайго заканадаўства. Сам Францішак Скарына ў 1529 годзе ён быў уключаны ў статутовую камісію. Ён удзельнічаў у падрыхтоўцы першага статуту Вялікага княства літоўскага, які быў апублікаваны ў 1529 годзе. Статут гэта значна большая рэч, чым цяперашняя канстытуцыя, таму што статут гэта кодэкс, універсальны кодэкс, які ахоплівае ўсе сферы жыцця грамадства, які мае раздзелы ад канстытуцыйнага права, якія датычныя ўлады, так і да раздзелаў асабовага, шлюбна-сямейнага, эканамічнага права. Гэта велізарны кодэкс пісанага права. І ў гэтым сэнсе, безумоўна, калі мы кажам пра Францыска Скарыну, ён прыўнёс туды біблійныя прынцыпы. Пазней рэфармацыя ахапіла ўсё больш і больш адукаваных, заможных пластоў грамадства. Найвышэйшым такім выразнікам яе перамогі ў Беларусі, у Вялікім княстве літоўскім, стала навяртанне ў 1553 годзе князя Мікалая Радзівіла Чорнага, які на той момант быў канцлерам Вялікага княства літоўскага. Ён фактычна быў другім чалавекам у дзяржаве пасля вялікага князя, а ў час адсутнасці вялікага князя літоўскага ён кіраваў дзяржавай. І вось менавіта вялікі князь літоўскі Жыгімонт Аўгуст, які быў блізкім сябрам Мікалая Радзівіла Чорнага, ці больш дакладней скажам, Мікалай Радзівіл Чорны быў ягоным блізкім сябрам. Яны былі аднагодкі, яны разам выхоўваліся пры кракаўскім двары, яны былі людзьмі, якія пэўны час былі сваякамі, таму што сястра Мікалая Радзівіла Чорнага, яна была жонкай Жыгімонта Аўгуста. Вось гэты тандем ён захапіўся рэфармацыяй. Рэфармацыяй зацікавіўся і кароль, і вялікі князь, і рэфармацыяй зацікавіўся канцлер.
Але канцлер пайшоў далей. Ён пайшоў далей да таго моманту, пакуль у 1553 годзе, паўтаруся, не прыняў ідэі рэфармацыі і не абвясціў пра тое, што ён становіцца на бок рэфармаванай царквы, ён вызнае евангельскую веру, і ён будзе імкнуцца да таго, каб наша краіна, Вялікае княства Літоўскае, стала краінай рэфармацыі. Што адбывалася ў гэты час? Мікалай Радзівіл Чорны фактычна паклаў усё сваё жыццё, каб стварыць новую сістэму заканадаўства. Новая сістэма заканадаўства паступова ўваходзіла ў жыццё. Ужо праз 10 гадоў пасля ягонага навяртання і ягонага пераходу на бок рэфармацыі у Вялікім княстве Літоўскім змянілася мноства законаў. Але самае галоўнае – гэта прынцып выбарнасці суддзяў. Суддзі ў Вялікім княстве Літоўскім, пачынаючы з 1564 году, яны выбіраліся на павятовых сойміках. Суддзём мог быць чалавек, які нарадзіўся на тэрыторыі пэўнага павету, які меў уладанні, нерухомасць на тэрыторыі гэтага павету, ён быў хрысціянінам, верыгодны, як напісана, ведаў добра беларускую мову, ведаў права, і гэты чалавек ён быў несудзімы. Для зацверджання каралю падавалася 4 кандыдатуры ад кожнага павету. Вось так утварылася сістэма земскіх судоў. І менавіта вось з гэтых 4 кандыдатураў, а не з іншых людзей, кароль і Вялікі князь Літоўскі мог прызначыць суддзю. Суддзя прызначаўся пажыццёва. Вялікі князь Літоўскі мог яго толькі прызначыць, але не мог яго зняць з пасады. Суддзя мог быць толькі павышаны, ён мог быць пераведзены толькі на пасаду вялікакняскага суддзі ці ў апеляцыйны трыбунал пайсці, але ён не мог быць зняты са сваёй пасады. Плюс затое Мікалай Радзівіл Чорны дабіўся таго, што суддзі яны не атрымлівалі заробку з дзяржаўнага скарбу. То бок яны не атрымлівалі ніякіх грошай ад дзяржавы. Ім ішоў працэнт ад тых справаў, якія яны разглядалі. Кожны з бакоў, якія звярталіся ў суд, ён уносіў пэўную суму для разгляду судовага працэсу. Гэта былі працэсы як датычныя маёмасці, так і крымінальныя працэсы. І вось з гэтых сумаў ішоў даход суддзі. Фактычна была створана сістэма, калі суд стаў незалежны ад дзяржавы. І ў гэтым сэнсе быў зацверджаны асноўны прынцып рэфармацыі, прынцып падзелу уладаў. Уся ўлада дзялілася на заканадаўчую, выканаўчую і судовую. Заканадаўчую ўладу ажыццяўляў сойм, вальны сойм, таксама які б апіраўся на рашэнні соймікаў, якія былі на ўзроўні паветаў, на ўзроўні мясцовага самакіравання. Выканаўчую ўладу ажыццяўляў Вялікі князь, вялікакняская адміністрацыя, канцлер быў прадстаўніком выканаўчай улады, і суддзя у Вялікім княстве Літоўскім ажыццяўляў судовую ўладу. Суддзяў было даволі шмат, і кожны з гэтых людзей ён павінен быў судзіць тых людзей, якіх фактычна ён асабіста ведае. Калі, напрыклад, гэта быў нейкі земскі суд, то гэты суддзя ён павінен быў быць з той мясцовасці. Калі гарадскі суд, ён павінен быць з тога гораду. Фактычна самі людзі яны удзельнічалі ў фармаванні судовай сістэмы. Гэта прывяло да нечуванага росквіту на той момант дэмакратыі, таму што у Вялікім княстве Літоўскім стала магчымым выйграць суд нават пасля рашэння Вялікага князя Літоўскага. І гэтаму былі неаднаразовыя прыклады. Фактычна Вялікае княства Літоўскае увайшло у клуб такі умоўны тых еўрапейскіх дзяржаваў, дзе ўжо ў 16 стагоддзі існавала незалежнае ад дзяржавы судаводства. Што датычыцца эканомікі, Мікалай Радзівіл Чорны вельмі сур'ёзна ставіўся да рэформы гаспадаркі, таму што адным з прынцыпаў рэфармацыі гэта было пакліканне і выкананне свайго абавязку прафесійна, якасна і добра. Увогуле, сама прафесія, выбар прафесіі, гэта лічылася справай вельмі духоўнай. І чалавек, які неправільна выбіраў прафесію, ён проста грашыў. Калі чалавек кепска выконваў свае прафесійныя абавязкі, ён таксама з'яўляўся пад уплывам грэху, і ён страчваў сваё пакліканне, а значыць страчваў сваё збаўленне. Таму для вызначэння сваёй прафесіі і выканання прафесійных абавязкаў ставіліся вельмі адказна. Людзі, якіх закранула вучэнне рэфармацыі, ці больш дакладна дух рэфармацыі, гэта былі іншыя людзі. Гэта былі людзі, якія усе свае справы імкнуліся рабіць добра. І фактычна на сённяшні момант мы можам сказаць, што ў 16 стагоддзі мы назіраем росквіт эканамічны. У чым гэта праявілася? Перш за ўсё,
Напрыклад, у віленскім манетным двары нават замежныя дзяржавы замаўлялі чаканку сваёй манеты. Так, напрыклад, каралеўства польскае, у якім было шэраг манетных двароў, яно звярталася ў Вільню. Таму што віленскі манетны двор ён працаваў даволі якасна. Так што віленскія манеты можна было сустрэць фактычна па ўсёй заходняй Еўропе. Мы можам таксама сказаць пра тое, што курс нашай валюты, курс гроша, курс талера, дуката Вялікае княства Літоўскага, ён трымаўся нязменна фактычна на працягу 100 гадоў, з сярэдзіны 16 да сярэдзіны 17 стагоддзя. Аграрная рэформа Мікалая Радзівіла Чорнага, якая пачалася ў 1557 годзе, была крокам наперад у тым сэнсе, што яна ўтварыла магчымасці прыватнай уласнасці на зямлю. І прытым не толькі для шляхты. Мела рэвалюцыйнае значэнне для тагачаснай гаспадаркі Вялікага княства Літоўскага. Кожны селянін ён мог атрымаць надзел зямлі памерам у одну валоку. 1,3 гектара. Гэта даволі вялікі надзел зямлі, на якой ён мог працаваць і якім ён мог карыстацца. 16 стагоддзе гэта час вялікага экспарту збожжа. Збожжа экспартавалася на захад, у заходнюю Еўропу, і гаспадарка Вялікага княства Літоўскага багацела на гэтым. Многія магнаты, многія гаспадары, яны пачалі гэты экспарт у вельмі сур'ёзных маштабах. Так што ў канцы 16 стагоддзя нават з'явілася кніга смаленскага ваяводы Яна Абрамовіча «Разважанне Літвіна» пра танную куплю і дарагі продаж збожжа, дзе ён апісваў вось гэты велізарны працэс экспарту збожжа. Каб збожжа экспартаваць, яго патрэбна было выгадаваць, вырасціць. І таму Ян Абрамовіч ён выступаў супраць так званага справядлівага кошту, што кошт павінен быць усюды аднолькавы. Гэта цікавы момант для рэфармацыі. Таму што заўсёды павінны быць улічаны ўсе выдаткі экспартныя, усе выдаткі, якія закладывалі вось тыя вытворцы збожжа. І гэтыя выдаткі яны спрычыніліся да таго, што збожжа яно каштавала па-рознаму ў розных рэгіёнах. І Ян Абрамовіч казаў, што гэта справядліва. Пазней вось гэтую тэорыю рынкавага кошту возьме Адам Сміт у сваёй кнізе 18 стагоддзя «Аб багацці нацыяў». Ён нават будзе цытаваць твор ліцвіна Яна Абрамовіча пра тое, што так званая тэорыя справядлівых коштаў яна не заўсёды адпавядае рынку. Такім чынам, беларуская рэфармацыя яна была рэфармацыяй і ў эканоміцы. І ў гэтым сэнсе мы можам сказаць, што з'явілася велізарная колькасць заможных гаспадароў. Заможнасць яна прывяла да таго, што пачалі расці гарады. За 16 стагоддзя ў 5 разоў вырасла колькасць гарадоў. У гарадах з'яўляліся цэхі, мануфактуры, цэлыя вытворчыя карпарацыі. Фактычна рамяство яно паднялося на незвычайна высокае ўзроўню. Як прыклад такога высокага ўзроўню беларускіх майстроў мы можам прывесці такі эпізод гістарычны. Калі ў сярэдзіне 17 стагоддзя Беларусь была захоплена маскоўскай дзяржавай, то менавіта беларускіх рамеснікаў пагалоўна фактычна вывозілі ў Маскву, каб яны будавалі там мяшчанскую слабаду. Велізарны маскоўскі раён з палацамі, з усялякімі такімі найноўшымі дасягненнямі, вадаправодамі і іншымі навінкамі тэхнікі быў збудаваны беларускімі майстрамі. Фактычна беларускія збройнікі, якія забяспечвалі зброяй не толькі войска Вялікага княства Літоўскага, але і войска каралеўства польскае, яны вельмі моцна і вельмі высока цаніліся на рынках заходняй Еўропы. Беларускія вытворцы цэглы, беларускія вытворцы дахоўкі, будаўнічых матэрыялаў. Гэта ўсё ў 16 стагоддзі археолагі знаходзяць далёка за межамі Вялікага княства Літоўскага. Таму мы можам сказаць, што сапраўды многія людзі яны выконвалі сваё пакліканне дасканала. І гэта быў ўжо новы чалавек, чалавек рэфармацыі. Адносна палітыкі. У палітыцы адбывалася таксама вельмі вялікія змены. Рэч у тым, што рэфармацыя прывяла да пераходу на бок евангельскай веры, на бок пратэстантызму вялікай колькасці магнацкіх родаў. У першую чаргу гэта, канешне, былі Радзівілы, але таксама Сапегі, але таксама Глябовічы, таксама Саламярэцкія, таксама Друцкія, Любецкія, Валовічы, і можна пералічваць. Так, напрыклад, сам тэрмін «залаты век», калі мы сёння пра яго кажам, то ён гэта ўзнік у 17 стагоддзі. На самом пачатку 17 стагоддзя яго запісаў у сваім дзённіку наваградскі падсудак, наваградскі адвакат
Фёдор Євлашоўскі, які зазначыў, што такая свабода і такое правасуддзе магчыма толькі ў залатым веку. І менавіта адтуль ідзе вось гэта назва, вось гэты тэрмін. Дык вось, у Наваградскім ваяводстве напісана, што з 600 шляхецкіх сем'яў у рэфармацыю перайшло абсалютная большасць, так што ў праваслаўі засталося толькі 16 сем'яў. Гэта фактычна была такая велізарная перамога рэфармацыі. Разам з тым, у Сойме, у Сенаце Вялікага княства Літоўскага было зарэзервавана права каталікоў на пераважнае заняцце дзяржаўных пасадаў. І з гэтым пачаў змагацца Мікалай Радзівіл-Чорны. У 1563 годзе быў прыняты віленскі прывілей. Паводле віленскага прывілею кожны чалавек хрысціянскай веры шляхецкага стану, які не меў судзімасцяў, які не быў пакараны і выгнаны з краіны, які меў маёмасць, ён мог быць удзельнікам сойму, ён мог быць абраны на любую дзяржаўную пасаду. І ў гэтым сэнсе на 1563 годзе мы можам сказаць, што адбылося ўраўнанне усіх прадстаўнікоў шляхецкага стану розных канфесіяў. Вельмі важны момант, што рэфармацыя прынесла роўнасць перад законам усіх хрысціянаў. Як пратэстанты, так праваслаўныя, так каталікі. Для ўсіх адкрываўся роўны доступ да дзяржаўных пасадаў у адпаведнасці з прафесійнымі здольнасцямі. І гэта было велізарнай перамогай. У акце Варшаўскай канфедэрацыі, якая была прынята ў 1573 годзе, ўжо пасля смерці Мікалая Радзівіла-Чорнага, адзначалася, што роўнасць шляхты перад законам і роўнасць шляхты ў выбары караля і вялікага князя, яна зацвярджаецца правам ліберум вета. Нават адзін шляхціц з Бібліяй у руцэ мог спыніць працу цэлага сойму, калі гэты сойм парушаў закон Божы і закон чалавечы. Закон Божы стаў панад законам чалавечым. І гэта было агульным для ўсёй Еўропы прынцыпам рэфармацыі. Я нагадаю, што вось гэты закон пра ліберум вета ён быў прыняты праз год пасля Варфаламеяўскай ночы ў Францыі. У 1572 годзе у Францыі у жніўні, 24 жніўня, было забіта 20 000 гугенотаў, это французскіх кальвіністаў, якіх знішчылі за адну ноч. І гэта была найвялікшая разня пратэстантаў у гісторыі Еўропы. І такім чынам, канешне, для людзей, якія кіравалі Вялікім княствам Літоўскім, гэта стала вельмі вялікім знакам і вельмі вялікай перасцярогай у тым, што трэба пастаянна мяняцца, пастаянна мадэрнізаваць заканадаўства і імкнуцца, каб усе былі роўныя перад законам. Ужо ў трэцім статуце 1588 году скасоўваецца адказнасць дзяцей за злачынствы бацькоў. Для заходняй Еўропы нават гэта прынцып быў рэвалюцыйным. Таму што, напрыклад, за дзяржаўную здраду звычайна караліся і бацькі, і іхныя дзеці, іхныя жонкі, і іхныя мужы. Фактычна гэта было такі прынцып агульнай адказнасці за дзяржаўную здраду. Але ў 1588 годзе гэты прынцып у Вялікім княстве Літоўскім заканадаўча быў скасаваны. На ўзроўні закону было прынята рашэнне, што за злачынствы бацькоў ці іншых сваякоў іншыя сваякі не адказваюць. І гэта было вельмі важным на той момант, таму што гэта норма працавала. Плюс у Вялікім княстве Літоўскім быў найвышэйшы апеляцыйны суд. Я ўжо казаў, што з 1581 году у княстве ўтвараецца літоўскі трыбунал. Літоўскі трыбунал – гэта такі апеляцыйны суд, які складаўся з дэпутатам сойму, па 2 дэпутаты ад кожнага павету, якія збіраліся ў пэўны час на сесіі. Адным з месцаў такіх пасяджэнняў быў Менск, менавіта пры Яне Глябовічы, менскім кашталяне. Менск стаў месцам пасяджэнняў літоўскага трыбуналу, і гэты суд ён прымаў апеляцыі. Калі нейкі чалавек ён лічыў, што суд гродскі, земскі ці падкаморскі ён памыліўся, прыняўшы адносна яго несправядлівае рашэнне, ён мог падаць апеляцыю. Калі ён нават бачыў, што велікакняскі суд прыняў адносна яго памылковае рашэнне, ён мог падаць апеляцыю. І вельмі часта гэтыя апеляцыі былі задаволеныя, таму што была сістэма спаборнага супрацьборства ў судзе. То бок быў адвакат,
Быў абвінаваўца, быў суддзя, і павінны былі заўсёды мець доказы абодва бакі. І вось гэта спаборніцтва доказаў і фармулёўкі. Наколькі дасканалыя фармулёўкі былі ў статуце Вялікага княства Літоўскага 1588 году, мы можам меркаваць хаця бы па тым, што ён праіснаваў на нашай тэрыторыі без зменаў да 1840 году. Нагадаю, што ўжо ў 1795 годзе Беларусь была далучана да Расіі, але нягледзячы на гэта, расійскія імператарскія ўлады пакінулі статут, таму што больш дасканалага зводу законаў, больш дасканалага права яны не маглі прапанаваць. І таму ён існаваў яшчэ 45 гадоў пасля далучэння Беларусі да Расіі. Яшчэ адзін такі вельмі важны аспект беларускай рэфармацыі і залатога веку Беларусі. Гэта пытанне мовы і культуры. Мы можам сказаць, што пачынаючы ад Францыска Скарыны пачала фармавацца друкаваная культура Беларусі. Я тут хачу расказаць пра дзве такія друкарні. Першая друкарня – гэта друкарня Берасцейская, першая друкарня на тэрыторыі сучаснай Беларусі, якая выпусціла шэраг выданняў, пра якія мы можам сёння казаць як пра шэдэўры. Пачынаючы ад Берасцейскай Бібліі 1563 году і заканчваючы Берасцейскім канцыяналам, першым нотным зборнікам у гісторыі Вялікага княства Літоўскага. Гэта друкарня выдала каля 40 выданняў на розных мовах, і гэтыя друкі былі настолькі дасканалыя, што, напрыклад, Берасцейскую Біблію яе давалі ў пасаг. І калі шляхцянка яна выходзіла замуж, то бацькі аднаго з берасцейскіх бурмістраў прапанавалі ў якасці пасагу Біблію, што на той момант лічылася вельмі вялікім гонарам для жаніха. Біблійная літаратура яна была на першым месцы. Біблійная богаслужбовая літаратура, але таксама мастацкая літаратура. Нагадаю, што ў Вялікім княстве Літоўскім увогуле не было дзяржаўных друкарняў. Пра другую друкарню я хочу сказаць, гэта друкарня братоў Мамонічаў. Кузьма і Лукаш Мамонічы заснавалі ў другой палове 16 стагоддзя друкарню ў Вільні. Менавіта ў гэтай друкарні быў выдадзены статут Вялікага княства Літоўскага 1588 году на беларускай мове. Менавіта гэта друкарня адкрыла вялікія гарызонты для беларускай перакладной літаратуры, мастацкай літаратуры, якая пачынала з'яўляцца ў вялікай колькасці. Такім чынам мы можам сказаць, што 16 стагоддзе гэта час росквіту беларускай мовы, беларускай культуры. Больш за тое, менавіта ў 16 стагоддзі з'явіўся першы беларус. Гэта быў пратэстант, шляхціц віцебскага павету Саламон Рысінскі. Саламон Рысінскі – это унікальны чалавек, які вельмі шмат зрабіў для таго, каб у Беларусі пачалася стварацца заходнееўрапейская сістэма адукацыі. Ён вучыўся ў шматлікіх заходнееўрапейскіх універсітэтах. І вось у метрыкулах, ось у кнігах запісаў Альтдорфскага універсітэту ў Нямецчыне ён напісаў «Соломо Пантерус Леўкорусус», што азначала Саламон Рысінскі беларус. Леўкос па-грэцку белы, русус – беларус. І ў гэтым сэнсе 12 снежня 1586 году, гэта дата нараджэння першага беларуса, калі мы можам так сказаць. Менавіта дзякуючы рэфармацыі з'явілася ось эта назва «беларус», этнонім беларус у дачыненні да канкрэтнага чалавека, і мы можам сказаць, што з гэтага моманту яна вельмі моцна пашыралася ў нашым народзе. Саламон Рысінскі яшчэ знакаміты тым, што ён склаў статут Слуцкай гімназіі. Слуцкая гімназія – гэта найстарэйшая адукацыйная установа ў Беларусі. Яна была адкрыта князем Янушам Радзівілам у 1617 годзе. І гэта установа яна выпусціла шэраг бліскучых выпускнікоў. Гэта установа, якая праславіла Беларусь фактычна ва ўсім рэгіёне. І на сённяшні момант мы можам сказаць, што у плане культуры і плане мовы рэфармацыя зрабіла велізарны уклад у гісторыю і культуру Беларусі. Людзі рэфармацыі, яны фактычна змянілі культуру Беларусі, яны сфармавалі тую культуру, пра якую мы сёння можам казаць. Можам прыгадаць толькі такія імёны, як Сымон Будны, які выпусціў катэхізіс у Нясвіжы ў 1562 годзе. Гэта Васіль Цяпінскі, які выпусціў свой пераклад Евангелля ў 1570 годзе. Гэта Астафей Валовіч,
які быў аўтарам 2 рэдакцыяў статуту 1566 і 1588 году. Гэта было безліч тых імёнаў, пра якія мы сёння ўзгадваем. Той самы Андрэй Волан, які напісаў вялізную колькасць працаў пра тое, якім чынам мусіць кіравацца дзяржава. Найважнейшая яго праца гэта аб свабодзе, аб грамадзянскай ці цывільнай свабодзе. У гэтай працы ён прывёў прыклады, шматлікія прыклады, калі грамадства яно станавілася свабодным і як дорага гэта свабода каштуе і як лёгка яе страціць. Андрэй Волан казаў, ён пісаў і заклікаў эліту, шляхту Вялікага княства літоўскага не пакідаць ідэю рэфармацыі, таму што менавіта на іх трымаецца свабода. Свабода трымалася на самой структуры рэфармаванай царквы. Рэфармаваная ці евангельская царква была той царквой, дзе дэмакратыя яна пачыналася з самага пачатку. Фактычна у царкве праводзіліся выбары служыцеляў. Самі вернікі яны вызначалі міністра. Міністр гэта той, хто служыў, служыцель. Міністр ці пастар. Самі вернікі вызначалі уладкаванне сваёй царквы. Яны вызначалі архітэктуру будынка сваёй царквы. Яны вызначалі правілы жыцця сваёй царквы, грунтуючыся на Слове Божым, на Бібліі. Менавіта адтуль ідзе і агульнаеўрапейская дэмакратыя, і дэмакратыя Вялікага княства літоўскага. Таму што людзі ў Вялікім княстве літоўскім яны мелі пастаянныя выбары. Выбіраць патрэбна было ў гарадах з магдабургскім правам, выбіраць патрэбна было на соймах, выбіраць патрэбна было кандыдатураў на суддзю, выбіраць патрэбна было пастароў і служыцеляў, выбіраць патрэбна было тых людзей, якія ўвойдуць у магістрат, і так далей, і гэтак далей. Фактычна, усё грамадства яно удзельнічала ў жыцці сваёй краіны. Усё грамадства яно прыйшло ў рух. Кожны чалавек адчуваў сябе датычным, адказным за тое, што адбывалася ў краіне. І прытым гэта людзі былі незалежна ад канфесіі. Гэта закранула і вялікія каталіцкія супольнасці. Гэта закранула вялікія праваслаўныя супольнасці, якія пачалі ствараць брацтвы, якія пачалі рухацца ў бок рэфармацыі. Так што з'явілася віленскае братства, з'явілася львоўскае братства. І мы можам сказаць, што паступова Беларусь, Вялікае княства літоўскае станавілася краінай вельмі падобнай да Швейцарыі, да Нямецчыны, да Галандыі, да скандынаўскіх краінах. Гэты рух быў мэтанакіраваны, гэты рух быў цвёрды. Аднак не ўсё так было проста. Ужо ў 16 стагоддзі стала зразумела, што за рэфармацыю трэба змагацца, што не ўсё так, што дадзена спачатку і яно здавалася лёгкім, не ўсё яно будзе такім лёгкім далей. Пасля смерці Мікалая Радзівіла Чорнага ягоныя дзеці паступова перайшлі ў каталіцтва, паступова перайшлі на бок контррэфармацыі. Хачу тут адзначыць, што самі каталікі ў той час пачалі выкарыстоўваць слова рэфармацыя. Яны ніколі не казалі пра контррэфармацыю, яны казалі пра каталіцкую рэфармацыю. Вось Трыдэнцкі сабор, які 16 год працаваў у горадзе Трыдэнт, ён выпрацаваў асноўныя прынцыпы каталіцкай рэфармацыі. І, канешне, пераход дзяцей Мікалая Радзівіла Чорнага на бок контррэфармацыі з сённяшняга гледзяшча ён не такі ўжо і просты. Мы можам казаць, што вось яны перайшлі на бок каталіцкай рэфармацыі. Але з гледзяча гісторыі мы можам сказаць, да чаго гэта прывяло. Гэта прывяло да занядбання спадчыны свайго бацькі Мікалая Радзівіла Чорнага. Разам з тым дзеці Мікалая Радзівіла Рудога, другога патрона рэфармацыі у Вялікім княстве літоўскім, яны засталіся вернымі пратэстанцкай рэфармацыі. Увогуле ўжо ў другой палове 16 стагоддзя пачынаюць бытаваць вось гэтыя два тэрміны: каталіцкая рэфармацыя і пратэстанцкая рэфармацыя. Дык вось дзеці Мікалая Радзівіла Чорнага гэта былі дзеці каталіцкай рэфармацыі, а Мікалая Радзівіла Рудога дзеці пратэстанцкай рэфармацыі. І яны захаваліся у евангельскай веры. Дзеці Рудога, нашчадкі Рудога захаваліся фактычна аж да канца 17 стагоддзя. Это значыць 150-160 гадоў. Гэта вялікая колькасць пакаленняў. І дзякуючы гэтаму рэфармацыя у многім трымалася ў Беларусі, на беларускіх землях. Таксама рэфармацыя яна спрычынілася да такога сацыяльнага ўздыму.
Сацыяльны ўздым быў звязаны з тым, што значна палепшылася медыцынскае абслугоўванне насельніцтва. Пачалі з'яўляцца аптэкі, першая аптэка з'явілася ў горадні. Пачалі з'яўляцца новыя лекі. Ну, я хочу сказаць, што сам Францыск Скарына, ён быў лекарам. Ён быў чалавекам, які вынаходзіў лекі для цела і пісаў, што Біблія ёсць лек для душы і цела. Вось гэта развіццё медыцыны, яно было настолькі моцным, настолькі моцна развівалася, што ўжо пад канец 16 стагоддзя утварылася сістэма шпіталёў у Вялікім княстве літоўскім. Сістэма пачатковай адукацыі. Сістэма пачатковай адукацыі, яна звязана менавіта з 16 стагоддзям. Кожны веруючы чалавек, хрысціянін, павінен умець чытаць. Просто для таго, каб чытаць Біблію. Біблія перакладалася не для таго, каб яна ляжала на паліцах. Біблію патрэбна было чытаць. Менавіта вось пры кожным зборы, а іх было ў Беларусі 187 кальвінскіх збораў, існавала школа. Школа, дзе вучыліся дзеці і дзе маглі вучыцца дзеці розных канфесіяў. Такім чынам, сістэма пачатковай адукацыі яна ахапіла вялізную колькасць насельніцтва. Плюс пры зборах існавалі бібліятэкі. У гэтай бібліятэкі магнаты і шляхта закуплялі як мага больш кнігаў на самых розных мовах. Таму вучні павінны былі валодаць некалькімі мовамі. Ну, у першую чаргу, конечно, сваёй беларускай, але таксама польскай, лацінскай і іншымі заходнееўрапейскімі мовамі. У 17 стагоддзі, калі ўжо эпоха была контррэфармацыі, бацька сучаснай педагогікі, чэх Ян Амос Каменскі, ён планаваў пераезд у Вялікае княства літоўскае. Януш Радзівіл прапанаваў яму месца ў Любчы і ўжо рыхтаваўся ягоны пераезд. У Яна Амоса Каменскага было вельмі шмат вучняў беларусаў, якія былі з Вялікага княства літоўскага. І вось сучасная педагогіка, у прынцыпе, па якой займаюцца ўсе дзеці, фактычна у большай частцы сучаснага свету, яна была шчыльна звязана з чэшскай і беларускай рэфармацыяй. Такім чынам мы можам сказаць, што рэфармацыя выйшла з-за межы адукацыі толькі ўласна беларускай. Калі мы будзем казаць пра тое, якім чынам гэта развівалася і да чаго гэта магло прывесці, каб рэфармацыйныя тэндэнцыі захаваліся, то мы можам паглядзець на тыя краіны, якія сёння вельмі моцна развітыя. Тыя краіны Заходняй Еўропы, якія засталіся вернымі рэфармацыі, пратэстанцкай рэфармацыі, і якія засталіся вернымі тым прынцыпам, якія былі закладзены ў 16 стагоддзі. Гэта краіны на сённяшні момант найбольш развітыя. У Вялікім княстве літоўскім адной са слабасцяў рэфармацыі гэта было тое, што яно ахапіла па большай частцы толькі арыстакратыю, толькі заможныя, верхнія, вышэйшыя пласты насельніцтва. Што мы можам пра гэта сказаць? Мы можам пра гэта сказаць, што сапраўды патрэбен быў час, патрэбна было некалькі пакаленняў, каб вось рэфармацыя яна пранікла ў асяроддзе месцічаў, захапіла сялянства, і каб гэта стала трывалым, 3-4 пакаленні. На жаль, рэфармацыя яна паступова губляла сваю моц. Пра гэта мы пагаворым у наступнай лекцыі. Але я хочу сказаць, што і знешняя палітыка Вялікага княства літоўскага, знешнепалітычнае становішча падчас рэфармацыі было далёка нялёгкім. Мы спыніліся на вайне з Масквой, якая была ў пачатку 16 стагоддзя, але гэта была далёка не адзіная вайна. Была яшчэ вайна ў 30-е гады 16 стагоддзя. Тая вайна, у якой асабіста ўдзельнічаў і ледзьве не загінуў 18-гадовы Мікалай Радзівіл Чорны. Але самая страшная вайна 16 стагоддзя гэта была вайна Ливонская. Вайна з Масквой, з Іванам Жахлівым. У 1563 годзе, у лютым месяцы, маскоўскае войска захапіла Полацак, другі па велічыні горад Вялікага княства літоўскага. Іван Жахлівы знішчыў фактычна ўсё неправаслаўнае насельніцтва Полацку. Полаччына на 16 гадоў апынулася пад акупацыяй. Гэта прывяло да таго, што Польшча пачала налягаць і ціснуць на заключэнне уніі, дзяржаўнай, шчыльнай уніі, якая бы пазбаўляла Вялікае княства літоўскае значнага аб'ёму суверэнітэту. У гэты час Мікалай Радзівіл Чорны і Мікалай Радзівіл Руды разам адзіным фронтам выступілі супраць заключэння такіх умоваў уніі. Палякі імкнуліся націснуць на тое, што Вялікае княства літоўскае самастойна ніякім чынам не выберэцца з вайны з маскоўскай дзяржавай. Аднак у 1563 годзе адбылася цудоўная перамога ў бітве пад Улай, дзе невялікае войска гетмана Мікалая Радзівіла Рудога разбіла 25-тысячную маскоўскую армію.
Даведаўшыся пра гэту перамогу, маскоўскае войска, якое ішло са Смаленску, ад Воршы само павярнула назад у Маскву і фактычна ратавалася ўцёкамі. Гэта такі біблійны сюжэт. Калі толькі даведаўшыся пра перамогу, варожае войска, яно само вяртаецца назад у сваю краіну. І гэта быў час цудоўны. Аднак у 1565 годзе раптоўна памірае Мікалай Радзівіл Чорны. І на знешнепалітычнай арэне стала вельмі не хапаць яго. Ягоны брат Мікалай Радзівіл Руды не здолеў яго замяніць у поўным аб'ёме, хоць ён зрабіў вельмі шмат для таго, каб унія яна была заключана на больш-менш роўных умовах. Вайна з Масквой зацягвалася, ішлі гады, страты раслі, акупацыя тэрыторыяў, вываз насельніцтва і пастаянны ціск з боку Масквы прывялі да таго, што ў ліпені 1569 году была заключана унія з Польшчай. Паводле умоваў гэтай уніі у Вялікім княстве Літоўскім і каралеўстве польскім быў адзін гаспадар. Ім стаў кароль Жыгімонт Аўгуст. Перад гэтым Жыгімонт Аўгуст падпісаў такі указ пра тое, што ён становіцца каралём палякаў і вялікім князем літоўскім на тых умовах, што каралеўства польскае значна павялічвае сваю тэрыторыю, то бок тэрыторыя каралеўства польскага яна павялічваецца за кошт украінскіх ваяводстваў. Польшча адабрала фактычна сабе украінскія ваяводствы ад Вялікага княства Літоўскага. Гэта было вялікай паразай. І фактычна пасля 1569 году пачалася барацьба за адраджэнне самастойнасці Вялікага княства Літоўскага. Аднак, дзякуючы барацьбе Мікалая Радзівіла Рудога і іншых магнатаў Вялікага княства Літоўскага, было ўсё ж зроблена вялікая колькасць крокаў, якія захоўвалі суверэнітэт. Першае, гэта захавалася самастойная фінансавая сістэма Вялікага княства Літоўскага. Другое, гэта захавалася асобнае войска. Трэцяе, захавалася асобная мытня. Чацвёртае, захавалася уласная дзяржаўная мова. І вось гэтыя ўсе заваёвы, нягледзячы нават на тое, што Вялікае княства Літоўскае яно апынулася ў такіх складаных знешнепалітычных умовах, яны дазволілі працягваць рэфармацыю. Рэфармацыя яна фактычна ішла аж да самага канца 16 стагоддзя. Яна прынесла вялікія і значныя поспехі ў жыццё нашай краіны. Калі рэзюмаваць, то фактычна не засталося ніводнай сферы ў жыцці нашай краіны, дзе бы рэфармацыя не пакінула добрага следу. Калі мы кажам пра палітыку, то гэта прынцып падзелу ўладаў. Ён захоўваўся і пасля рэфармацыі, і захоўваўся да канца 18 стагоддзя. Калі казаць пра эканоміку, то гэта рэфармацыя ў сельскай гаспадарцы, рэфармаванне сельскай гаспадаркі і стварэння надзвычай эфектыўнага рамяства, мануфактураў і карпарацыяў у гарадах. Гэта урбанізацыя. Калі казаць пра сацыяльную сферу, то гэта, безумоўна, значнае ўзрастанне маралі насельніцтва. Мы можам сказаць, што сапраўды значна больш маральныя сталі адносіны ўнутры грамадства, і гэта паказвае тое, што вельмі значна зменшылася колькасць незаконна народжаных дзяцей. Было ўведзены пакаранне за аборты ў 1588 годзе. Калі казаць пра сацыяльную сферу, мы можам таксама казаць пра тое, што Вялікае княства Літоўскае пачало ствараць сістэму медыцынскага абслугоўвання. Фактычна рэфармацыя стварыла сістэму сучаснай адукацыі, сучаснай педагогікі больш дакладна. Педагагічныя прынцыпы рэфармацыі яны існуюць да сёння. Першы момант гэтай сістэмы адукацыі гэта тое, што была пастаўлена задача усеагульнай адукацыі. Менавіта рэфармацыя паставіла задачу усеагульнай адукацыі. Кожны чалавек павінен умець чытаць. І паступова гэта мэта дасягалася. У Вялікім княстве Літоўскім было цяжэй, таму што рэфармацыя яна пацярпела паразу, але ў іншых краінах гэта мэта была дасягнута. Калі мы будзем казаць пра сферу мовы і культуры, то тут, безумоўна, гэта быў росквіт. Гэта быў час, калі стварылася беларуская нацыянальная ідэнтычнасць, беларуская культура, калі стварылася высокая кнігавыдавецтва, калі пачынала
функцыянаваць тое, што да сённяшняга часу мы можам сказаць складае гонар нашай культуры. Вельмі важны момант, што менавіта дзякуючы рэфармацыі мы сталі адметным народам ад усіх, якія нас акружаюць. Мы сталі адметнымі ад палякаў, ад рускіх, ад украінцаў, ад літоўцаў. Фактычна рэфармацыя сфармавала сучасную беларускую ідэнтычнасць. Калі мы можам казаць сучаснай мовай, то рэфармацыя стала асновай той нацыянальнай ідэі, якую мы мелі ў 16 стагоддзі. На сёння мы завяршаем нашу гутарку і наступны раз мы пагаворым ужо пра контррэфармацыю. Дзякуй вялікі. Немов